У адпаведнасці з законам у кожнага выбаршчыка ёсць права до 12 лютага праверыць, ці ўключаны ён у спіс і дакладнасць указаных аб ім звестак. У выбарчых камісіях усіх узроўняў зарэгістраваныя каля 3000 назіральнікаў, большасць з іх ва ўчастковых выбаркамах. Самае вялікае прадстаўніцтва ў рэспубліканскіх грамадскіх аб'яднанняў Беларусь БРСМ. У Брэсцкай вобласці ва ўсе віды саветаў трэба будзе абраць 2962 дэпутата, у тым ліку 57 дэпутатаў у абласны савет, 107 у гарадскія, 500 у раённыя, 76 у саветы гарадоў раённага падпарадкавання і звыш 2000 у сельскія. На гэтае месца прэтэндуюць 3254 кандыдата. Больш за 200 з іх адкрылі спецыяльныя выбарчыя рахункі для збору добраахвотных ахвяраванняў на правядзенне агітацыйнай кампаніі. Каля 200 кандыдатаў дэпутаты скарысталіся правам звярнуцца да выбаршчыкаў са сваімі праграмамі ў эфіры Радыё Брэст. Выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў пройдуць у Беларусі 18 лютага. Прагаласаваць датэрмінова можна будзе з 13 па 17 лютага.